Выдавецтва «Фляумбаум» прадстаўляе «Ператварыўшыся імгненна ў аганёк» аўдыаспектакль па творах і лістах Зінаіды Бандарынай. Бедная Зіна. Яна была беларускім Дон Кіхотам і за пошук праўды пакутвала. Кажуць, што за нейкі ліст Хрушчову яе выгналі з Каралішчавіч і пазбавілі персанальнай пенсіі. Гэта, відаць, паскорыла і так блізкую смерць. Выдавецтва «Фляумбаум» прадстаўляе «Ператварыўшыся імгненна ў аганёк» аўдыаспектакль па творах і лістах Зінаіды Бандарынай. Яе збіла праязджаючая Яна машына. памерла ад хваробы. Яна скончыла жыццё самагубствам. Яна Яе памерла збіла ад Праязджаючая машына. Яна памерла. Яе збіла праязджаючая машына. Яна скончыла праязджаючая машына. Жыццё самагубствам. Яна памерла ад хваробы. Będziesz ładna panienka. Мая бабка з бацькавага боку. Яна была вельмі адукаваная дзяўчына. Акрамя таго, выдатна скакала на кані, валодала зброяй. Падчас паўстання 1863 года яна і ўся яе сям'я далучыліся да паўстанцаў. Яна страціла бацьку і брата. Сам Мураўёў удзельнічаў у канфіскацыі маёнтка. Яна засталася без усялякіх сродкаў да існавання і вымушана была выйсці замуж за простага стрэлачніка. Там, у прастанцыйным дамку, і нарадзіўся мой бацька. Яго выхоўвалі па-спартанску. З 5 класа ён пачаў даваць багатым вучням платныя урокі. Неяк яго пачаставалі шклянкай какавы, і бацька доўга не ведаў, але саромеўся спытаць, як называецца гэты смачны напой. З дзяцінства ён захапляўся матэматыкай і толькі праз беднасць вымушаны быў перайсці ў ваенную вучэльню. — 1909 год, калі павінна была убачыць свет мая міласць, яўна нежаданая. Мама ўжо працавала настаўніцай. Аднойчы ўвечары яна правярала сшыткі сваіх вучаніц. У гэты час за струхлявымі шпалерамі зашкрэбліся мышы. Мама панічна іх баялася, скочыла на падваконне, прыкрылася аканіцай. Тут у яе пачаліся схваткі. І даволі хутка на святло выскачыла пасінелая дзяўчынка велічынёй з піўную бутэльку. Бацька вярнуўся з батальёна і, пабачыўшы мяне, плюнуў і замкнуўся на ключ у сваім пакоі. Але наступнага дня, на шчасце, да мамы на дапамогу прыйшла суседка, якая карміла грудьмі свайго малога. Яна пашкадавала нас, забрала мяне да сябе, стала маёй мамай Сашай. З гэтай ці з іншай прычыны
У дзяцінстве мяне пастаянна звалі падкідышам. Шалёным ліўнем хмары нас прынеслі. У нябёсах на зямлі паўсюды стала цесна. У гушчары жыццё не песціць дрэвы. Не кожная на досвідку прадвесне трапёткай радасцю на сонцы зашуміць. Тужэйшыя слабейшых выжываюць. Дык змоўкні сэрца, болем не шчамі. Лепш горда, радасна скажы сябрам: бывайце. Усё ў мяне шыварат на выварат. Дзень жыву, адпачываю. На другі дзень бадай нерухомая. Бяздумная і тупая галава упарта не адрываецца ад падушкі. Сягоння мне лепш. Многа хадзіла па лесе, па сугробах. Праводзілі мяне вясёлай кавалькадай псы, аж 4. Калматы і круглы шчэн Дунай усё наравіўся сцягнуць з маёй лапы рукавіцу. Збіваў са сцежкі ў снег. Вярнулася дадому, мела намер працаваць над аповесцю. З гэтага бадай нічога не атрымалася. Сам па сабе напісаўся верш. Яго і пашлю вам у гэтым пісьме. А мо і сама яшчэ прыеду. Сустракаць Новы год дома мне чамусьці цяжка. Прызнаюся, што і сына Косці, і ўсіх сваіх на адлегласці люблю больш, чым у быту. Наогул жа усюды панічна баюся быта. Асабліва цяпер, калі хварэю. Сорамна ж выглядам сваім і паводзінамі псаваць хвораму бацьку настрой. Стройся! У бацькавай прысутнасці штодня ўранку і ўвечары я абавязана была з'ядаць па поўнаму сподачку маннай кашы. Я давілася, па шчоках цяклі слёзы, расцірала іх кулакамі ад жалю да сябе і пачынала лямантаваць на ўвесь голас. Замолчи сейчас же, дрянная девчонка. Можно подумать, ее режут. Тым часам я ціха пачынала засынаць, падзюбваючы носам. Бацька бязгучна падкладываў у маю кашу гарчыцу, соль, перац. І зноў я давілася і ела. Маша рисует. Маша рисует. Умница. Миша читает. Миша читает. Сыманёнак, Луша поет, а Даша слушает. мой нянька і найлепшы сябар, дастаў квяцістую кніжку з карцінкамі. Гэта быў буквар, па якім ён вучыўся чытаць. Кошка животное. Кошка животное. Молодец. И ежик животное. Так у сваёй асаблівай гульні я вельмі рана вывучыла ўсе друкаваныя літары. А елка? А елка. А елка что? Дерево. Вот ты ж молодчина какая, а? І калі да нас сабраліся госці, я на спінцы крэсла ўбачыла газету. В театре Уварова гастролирует японская артистка Ганако. Слушайте, она ведь у вас уже читает. Это же просто чудо. Глупости. Она никогда ничему хорошему не научится. Это не девчонка, а просто уличный мальчишка. Спроси у ее отца. При чем тут я, Мария? Все зависит от воспитания. Не так ли, Елизавета Алексеевна?
А ну, докажи им, моя хорошая, моя умница. Японская артистка Ганако. Так. Во всем, что... Тетка Лиза узяла со стола з вази ружова-пышную усю хрусткую меренгу і адразу ж уручила яе мне ў якасці ўзнагароды. Вот что и требовалось доказать. Ты всегда к ней несправедлива. У маім жыцці гэта быў першы трыумф. Пачалася Першая сусветная вайна. Неўзабаве бацька і Сыманёнак з'ехалі на фронт, услед за імі з'ехала і мама, і цяпер ужо ніхто не замінаў мне цэлымі днямі гуляць на вуліцы з хлопчыкамі. Яны недзе здабылі і развялі на гарышчы голубоў. Лазілі да іх па высокай недаступнай для мяне лесвіцы. Цэлымі гадзінамі высіджвалі на даху і дражніліся адтуль са мной. Гэта было яшчэ паўбяды. На гарышчы прабралася чыйсьці худая, аблезлая з запалымі бакамі і падбітым вокам рудая кошка. Не ведаю, колькі яна зжэрла голубоў, аднак хлопцы яе не толькі адлупцавалі, але і вырашылі павесіць. З гіканнем цягнулі яны праз двор калматую брудную вяроўку. Седзячы на перакладзіне лесвіцы, Мішка ладкаваў пятлю. Хлопчыкі падыходзілі і засоўвалі ў яе свае галовы, потым яны вылуплівалі на мяне вочы, звешвалі на бок языкі. Я прыціскалася спінай да сцяны дома і, здавалася, усім сваім целам да яе прырасла. Мучителі натоўпам пераследавалі кошку. Яна драпалася, мяўкала, калі на даху ля самага коміна трапілася ім у лапу. Я ад жаху страціла нават голас, не змагла крычаць. Затое ноччу я прачнулася ад уласнага крыку. Ля пячной засланкі завываў у коміне вецер. Мне пачулася мяўканне няшчаснай галоднай кошкі. У доўгай начной сарочцы я пералезла праз сетку ложка і выбралася з дома. Мне ўдалося перабегчы двор, падкрасціся да лесвіцы на гарышча і нават ускараскацца на некалькі перакладзін. Але кошку ўратаваць не атрымалася. Мяне абхапілі дужыя рукі нашай суседкі. Яна адвела мяне ў бацьку ў кабінет, захутала ў коўдру, загадала спаць. Дні 3, а то і цэлы тыдзень пратрымалі мяне запёртай пад ключом у татавым кабінеце. Пакой гэты быў раней замкнёны і вельмі вабіў да сябе. Але калі сядзіш пад замком, узненавідзіш нават казачны палац. Праўда, я не зусім разгубілася, і найперш я завалодала недаступнымі каляровымі алоўкамі. А потым знайшла незвычайна шаўкавістую, блакітную і ружовую паперу. Мне прыйшло ў галаву напісаць Сыманёнку ліст. Умелая з горам напалам выводзіць толькі друкаваныя літары. З іх кожная з цяжкасцю памяшчалася на цэлым аркушыку. Апроч таго, літар не хапала, і лягчэй было проста намаляваць. Мучителю хлопцу, небараку кошку, ды яшчэ лесвіцу. У ход пайшла ўся папера і ўсе да аднаго канверты, а ліст так і застаўся нескончаным, недасланым. Обмытые дождем туманный ранок, березки, что той бинт, хоть прикладай до ранов, не стративши сестринская привычки, з тривоги углядаючи в обличчя, кому і чим допомогти повинна. Каб
мирно. Слонечником на сонячным пагорку, бярозай, ландышем и путеводной зоркой. Слонечником на сонячным пагорку, бярозай, ландышем и путеводной зоркой. Бярозай, ландышем и путеводной зоркой. Летам 1957-го да мяне, як да старажыла, прывялі невялічкую худзенькую жанчыну, якая цікавілася жыццём Купалы ў Радышкавічах. Гэта была Зіна. Адразу яна мне здалася нейкай свойскай, блізкай. Хутка мы перайшлі на «ты», хоць у мяне з другімі гэта рэдка атрымоўваецца. Нейкая яна была шчырая, добрая, сціплая. Зіна ў Радышкавічах наняла пакой. Яна збіралася напісаць перапрацаваную біяграфічную аповесць аб Янку Купале. Але сіл у яе было ўжо мала. Яе мучыла думка, што ў яе рак. Яна пыталася ў нас, як адчувалі сябе нашыя знаёмыя, памершыя ад рака. Але ніколі яна не жалілася. З Радышкавіч яна пайшла ў акопы, дзе калісьці жыў Купала. Вярнулася яна адтуль чуць жывая, але поўная ўражанняў. Дзень добры, лясы, пералескі і горы. Дзень добры, радзімы, любімай прасторы, дзе вершы складаў незабыўны Купала. Па сцежках ягоных сягоння плукала. З млыном гутарлівым я мела размову, ў шацёр панад рэчкай зірнула альховы. Сівая бабулька прыхільна спытала: «Напэўна, сваяк быў вам Янка Купала?» «Напэўна, а як же, хіба не сваяцтва, калі не на момант мне з ім не расстацца? Шыпшыну прынесла табе з падарожжа, няхай яна сэрцы людскія трывожыць. Даруй, калі слова якое не к месцу ім песням не спетым, у грудях маіх цесна, каменныя пліты цябе не задушаць. Хоць, пэўна, пад каменем цесна і душна, у музейных пакоях спакой, адзінота, а ты на радзіме бываеш ахвотна, жывы, пра жывое размову заводзіш, на сцежку з гушчара ляснога выходзіш. У двор зайшлі мая маці і незнаёмая маладая жанчына. Не паспела я да яе прыглядзецца, як яна адразу працягнула мне руку. Дзень добры, цёця Уладзя. Адкрыта пазіралі яе шэрыя ласкавыя вочы. Па абодва бакі твару віселі вясёлымі абаранкамі светлыя, туга заплеценыя косы. Апранута яна была ў белую палатняную сукенку, трымалася надзвычай проста і свабодна. Аддайце мне яе за дачку. Пойдзеш? Пойду. То прыходзьце, калі ласка, з мамою да нас у нядзелю. Глядзіш, каб прыйшла. Да нядзелі заставаліся 3 ці 4 дні, і я літаральна замучыла маму сваімі пытаннямі. Калі мы пойдзем? Нарэшце прыйшоў чаканы дзень. Мы выйшлі з дому па абедзе. Павярнулі за вуглом на вуліцу шырокую, абсаджаную каштанамі, тады на пралетарскую, перайшлі дашчаны мост праз Свіслач, пачалі падымацца ўгару. Цяпер я памінутна пыталася, ці скора мы прыйдзем. У той год Купалы жылі яшчэ каля Даўгабродскай вуліцы, ля самай Свіслачы, у зялёным доміку. Янка, госці да нас прыйшлі. Дачку я сабе знайшла, а ты не бачыш? Паглядзі, гэта не мая дачка. Ці не праўда? А кніжкі? Ты любіш чытаць? Любіць, надта любіць.
Ну вось, трымай. Ён у гэты вечар падараваў мне кніжку вершаў у шэрай, як варонье крыло паўкардоннай вокладцы. Не ўласных вершаў, а кніжку іншага беларускага паэта. Матчындар. О, Гей ты, маці, родна мова, гей ты, звон вялікі слова, зазвані ты, зазвані. ось. У нас дома заўсёды гаварылі па-руску, і сэнс гэтых радкоў да мяне не даходзіў. Затое чараваў. І таксама запомніўся на ўсё маё жыццё. Вось, чытай. А што хочаш, і на памяць вывучы. Як прыйдзеш яшчэ раз да нас, раскажаш. А? З гэтымі словамі я атрымала ўдар ад Купалы сваю першую беларускую кніжку. Краіна любая, даруй сваёй паэтцы за скаргі, плач над осенню глухой. На золам прыкрым даганяе ветер, па што жывеш, шапоча ёй. І хочацца сказаць, што ў росквіт Беларусі, у вянок цудоўнай веры і надзей я падару снежна-белы люцік, красу шуканню юнасці сваей. У 1931 годзе ў мяне выйшаў зборнік вершаў «Веснацвет». Атрымаўшы ганарар, я спакусілася на модныя замшавыя пальчаткі кафейнага колеру. Прыязджаю на канікулы ў Мінск. Памылася, пераапранулася, надзела пальчаткі, бягу да Купалу. Зялёны дашчаты плот, шчыльная калітка з шчыльдачкай, асцярожна, злосны сабака. Сабака шаўкавісты, даўгавухі прыгажун, на рэдкасць са мной ласкавы. Выбег з будкі, віляе хвастом, ляціць насустрач па гладка высыпанай жоўтым пяском дарожцы. Паабапал кусты бэзу, жасміну, руж, за імі клумбы з кветкамі, а на другі бок дарожкі агарод. Дядька Янка на гародзе аполвае сою. У яго не адна, а некалькі градак сою з рознымі гатункамі. На кожнай дошчачка, на ёй па-лацінску і па-руску запісаныя назвы расліны, час пасеву, догляд. Некаторы час я хадзіла паміж градкамі, расказвала, як нас студэнтаў запрасілі на банкет і частавалі там абедам з 30 страў, пры гэтым усе яны гатаваліся з соі. Дядька Янка слухаў і прыглядаўся да маіх пальчатак. Мне ж надта хацелася пахваліцца. Зняла, падала, каб бліжэй разгледзеў, пахваліў. Праз хвіліну ён кінуў мае цудоўныя дарагія пальчаткі за плот у гушчар пякучай крапівы і іншага пустазелля. Не трэба быць малпай. Вядома, я лыпаю вачыма і ледзь не плачу. Я не кінулася ў крапіву, хоць і атрымала на гэта дазвол. Трошкі пазней, як збіралася дадому, дядька Янка аддаў мне мае фарсістыя пальчаткі, затое мне цяпер сорамна было на іх глядзець. Пылам дарога курыцца, скрыпяць на ўзмешку дубы. На вогненных крылах імчыцца сяброўка моя, навальніца, лясы і палі абудзіць, ажывіць, напаіць. Я вітаю цябе, навальніца, спадзяванняў і думак крыніца, маланка іскрыстая веры, рух, вечны рух наперад. «1925 год. Я ўжо вучуся ў педагагічным тэхнікуме, а вольным часам захоплена малюю. Знаўцы выяўляюць у мяне вялікія здольнасці. Дома да майго новага захаплення паставіліся паблажліва. Глупости. Она никогда ничему хорошему не научится.
Если это доставляет удовольствие, не мешай, Мария. Але не замінаць мама не ўмела. Малюнкамі маімі яна пачала хваліцца перад знаёмымі. Затое варта мне было сесці за мальберт, як яна адразу ж станавілася ззаду мяне і цераз маё плячо назірала за кожным узмахам пэндзеля. Цяжка перадаць, як яна мяне злавала ў гэтыя хвіліны. Бывала, я сядала за мальберт ноччу. Пры гэтым я спачатку раздзявалася, клалася ў ложак, гасіла святло і чакала, калі яна пакладзецца. Гадзіны начной працы былі асабліва плённымі. Мне ўдалося напісаць некалькі асноўных эцюдаў. Мама вельмі імі ганарылася, але зноў праяўляла сваю непаслядоўнасць. Толькі я ўвайду ў працу, раз адчыняюцца дзверы, уваходзіць мама ў халаце, амаль без слоў яна зносіць ад мяне запаленую свечку альбо выкручвае электрычную лямпачку. Это не девчонка, а просто уличный мальчишка. Ці варта казаць пра тое, што па заканчэнні тэхнікума я паехала працаваць настаўніцай у самую глухую вёску, як далей ад бацькоў. Вярталася дадому толькі на нейкі час і зазвычай хворая, а як толькі ўстану на ногі, зноў з'язджаю, куды вочы глядзяць. А ў вольны ад працы час я не раставалася з мальбертам. У мяне сабралася многа накідаў. Дапрацаваць іх не было калі. Гэта адкладывалася на будучыню, а будучыня стала Акадэмія мастацтваў. Пісала пад настрой. Пераважна брала за натуру ўсё найлепшае, захаванае самой прыродай. Але ў тыя гады гэта выйшла з моды. Ад мяне патрабавалі іншага. Індустрыяльных пейзажаў, рабочай тэматыкі. Я заблыталася, стала губляць тое, чым валодала раней, непасрэднасць і свежасць. Да таго ж адбылася падзея, якая надоўга ўразіла маю душу і на шмат гадоў выбіла мяне з творчай каляіны. Найлепшыя мае таварышы ў Беларусі былі арыштаваныя і высланыя як ворагі народу. Я не верыла, што яны могуць быць ворагамі, і не хавала свайго меркавання. Колькі год была я под надзором и не мела права жить в краине родной. Колькі год у замеці морознай я зайздросціла маім сябрам в астрозе. Много ёсць дарог далёкіх, розных, і нямала перажыў з нас кожны. Толькі б сэрца без пары не астывала, толькі б у сэрцы красавала мара. Жыццё наносіла мне ўсё новыя і новыя ўдары. Пасланыя і прынятыя для выставы мае карціны невядома кім былі згублены, без слядоў зніклі. Імя маё, як маладой таленавітай мастачкі, заглухла. Маме ўжо не было чым ганарыцца, яна ўпала духам, абсыпала мяне ў лістах папрокамі і за мой няўжыўчывы характар, і за няўменне за сябе пастаяць. За што Бандарына выключана з камсамолу. У Палескай праўдзе нумар 294 ад 21 снежня 1928 года. 18 снежня на пасяджэнні бюро Гомельскага акругкому ЛКСМБ разглядалася справа З. Бандарынай. Бандарына зусім недвусэнсоўна выказала сваю салідарнасць з антыпартыйным выступленнем трох беларускіх пісьменнікаў Дудара, Зарэцкага, Александровіча з лістом у газеце «Савецкая Беларусь». У З. Бандарынай ёсць наогул шкодная думка, што пісьменніка мы павінны разглядаць толькі па яго творчасці, без сувязі з яго грамадскай чыннасцю.
Пасля выключэння з камсамолу у мяне пачалося цяжкае нервова-псіхічнае захворванне. Па цэлых днях я магла прасядзець нерухома на месцы без ежы і піцця, як у слупняку. За пэндзель я больш не бралася, дадому пра гэтыя падзеі не пісала, на канікулы не ездзіла і нават не ведала, што здарылася яшчэ бяда. Арыштаваны бацька. Была я ў ранні зусім шчаслівай, сінелі ў жыцці васількі, і нечакана наўкол узраслі вы, сівыя травы маёй тугі. Іду далёка, іду дрыгвою, у прасторах вольных гукаю ранне. О дзевы, дзевы кволыя словы, іду адна я, туга ў тумане. Так, усе жывём мы, не кожны любіць, ва ўсіх па-рознаму хварэюць душы, а вецер вые ў віхураў трубы, і хмара ў пража узорнай вышы. Была я ў ранні зусім шчаслівай, сінелі ў жыцці васількі, і нечакана наўкол узраслі вы, сівыя травы маёй тугі. Незадоўга да вайны пераехала з мужам у Маскву. Усю вясну прыляжала ў Боткінскай бальніцы, і 23 чэрвеня муж забраў мяне дадому, а ў ранку на наступны дзень мы пачулі па радыё даклад Молатава. Я тут жа напісала заяву. У сувязі з тым, што мая радзіма ў небяспецы, прашу залічыць мяне ў шэрагі савецкай арміі і як хутчэй паслаць на фронт. Мая заява была не лепшая і не горшая за іншыя. За дзень у ваенкама сабралася штук 500. Перш за ўсё ён прапанаваў мне атрымаць якую-небудзь воінскую прафесію. Не задумываючыся, я выбрала сястрынскія курсы. У чэрвені 1942 года я атрымала адпачынак па медыцынскай камісіі і на месяц прыехала ў Маскву. Цяпер стала зусім дзікункай. Баюся нават у горад выходзіць і з цяжкасцю асвойваюся ў пакоі. Цішыня, радыё, электрасвятло. Здаецца ўсё сном. А ўстанеш, і ў сне роднае і блізкае фронтавое жыццё. Там за 9 месяцаў я перажыла ўсё, пра што марыла ў юнацтве. Была крылатай, моцнай, смелай. Калі мне наканавана жыць, то цяпер я маю права сысці ў творчасць. Хочацца пісаць. Толькі цяжка ўтаймаваць свой характар. І я, шчыра кажучы, ўжо ў дарозе ледзьве не перасела на танк і не паехала назад. Прывыкла. Сорамна адседжвацца ў баку. Я рада сябрам юнацтва, мы яблык делим по-братску и кпим над нягодами быту. Одинота моя забыта, ці шмат чалавеку трэба, каб зноў праяснілася неба, каб зоры ў сваім карагодзе душу шаравалі і годзе. Сябры мае дарагія, дзе ж дружба наша загіне, ці ж можна любіць без болю? Ніколі, ніколі. Мой шлях не скаваны асфальтам, не маю ні саду, ні хаты. Увесь скарб мой аркуш паперы ды пякельнага полымя веры, што загрэ
сагрэць чалавечую душу, сваім словам мусіла мушу, бо веру па гладкай дарозе адны мертвякі толькі бродзяць. Я рада сябрам дарагога юнацтва, мы яблык астатні дзелім па-братску, спрачаемся з пылам юнацкім, з нягоды і духам жабрацкім. 2 гады назад я, будучы ў Сібіры, ехаў з Новасібірска ў Краснаярск. Некалькі кніг газет я паклаў на вагонны столік. Нечакана сусед папрасіў дазволу паглядзець газеты. Калі ласка, толькі яны на беларускай мове. То ж таму і прашу. Я беларус. От, ведаеце, мы сустрэліся як землякі. А на Калінінскім фронце вось так нечакана, як і з вамі, сустрэўся я са сваёй настаўніцай. 15 год яе не бачыў, нічога не чуў пра яе, і раптам... Паслухайце, от. Дзень быў спякотны, летні. На нашы акопы падалі снарады. Адзін з іх грымнуў недзе паблізу, мне ў твар шуганула гарачай зямлёю, больш нічога не памятаю. Было гэта на пагорку, у рэдкалессі, а прачнуўся у цёмным яры. А чуў, што шыя, рука і твар у мяне забінтаваны. На каленях стаіць каля мяне мая настаўніца Зінаіда Александровна. У руках яе баклажка з вадой, кавалак акрываўленай ваты. Я ляжу на вялізнай яловай лапцы. Відаць, Зінаіда Александровна прыцягнула мяне сюды ў яр. Убачыўшы яе, я зноў праваліўся ў сон. Прачнуўся толькі ў палявым шпіталі. Праз 6 месяцаў вярнуўся ў строй і напісаў ёй пісьмо, але адказу не атрымаў. А дзе яна вас вучыла? Ды тут, не так далёка. У вёсцы Медзякова. Няўжо? Я аж уздрыгнуў ад нечаканай здагадкі. Дык вашай настаўніцай была Бандарына? Адкуль вы ведаеце? Канешне, Бандарына. Менавіта яна, Зінаіда Александровна, выратавала мяне ад смерці. Я расказаў суседу, што Зінаіда Бандарына 10 год таму назад памерла. Пра свае знаёмствы з ёю з юнацкіх год. Ён слухаў уважліва і вельмі расчуліўся. Разварушаныя ўспаміны доўга не пакідалі мяне. Прыгадваўся 24 год, калі зусім маладзенькая Зіна Бандарына ад'язджала на працу ў мястэчка Койданава. Перад ад'ездам яна забегла развітацца ў рэдакцыю газеты. Былі тут Александровіч, Барашка, Маракоў і іншыя маладыя літаратары. Зіна кончыла мінскі белпедтэхнікум і праз 2 гады паехала працаваць у Сібір, каб адкрыць там беларускую школу для дзяцей-перасяленцаў з Беларусі. На чужыне жывучы, будзеш плакаць ідучы. Ой, я загуду, 1927.
атрымала прызначэнне ў Медзякова. Адносіны настаўніцтва варожыя. Поразительно, но дети, кончая 4-летки, пишут и по-русски читают совершенно безграмотно, а говорят между собой хоть уши затыкай. Паступова выяўляецца, што скардзяцца тыя, якія працуюць у пасёлках украінскіх або беларускіх. Беларусаў записывали рассейцамі. 56 школ і 9 хат-чыталень, вёсак 117, з іх 8 амаль выключна беларускія, а беларускіх школ адна, беларускіх хат-чыталень і іншых устаноў зусім няма. Тодар Кляшторны прысвячаецца З.Б. Ліст у Сібір. Засыпан Менск холодными снягами, под полозами гойсая зима, острыжен клен осенними серпами. Листов няма. А помнишь ростань? Помнишь, дорогая, як догорала восеньская медь, так и душа у шуканнях догорае, каб не гореть. Тады плыли на поўдзень гусі, будзіў лясы асенні свіст і гуд, а ты мяняла поле Беларусі на дальнюю тайгу. Цяпер зіма скрыпіць под полозами, заледенела дорогая шир, и часто думаю ночами я про Сибир. За тою хмурою таемною тайгою, шукая золата і ненец і тунгус, здружыўся з лыжамі і цёплаю дахою. Там беларус. Хачу да слёз раскветчанай вясною паездзіць там і ўдоўж і папярок, дзе меж сібірскіх зёлак галавою ківае Васілёк. Цяпер снягі, вячэрнюю зарою з пунцовай шклянкі белая зіма частуе Менск наліўкай ледзяною. Цябе ж няма. Шэрыя, нібы попелам усыпаныя стэпы, дзе-нідзе маленькія карлікавыя бярозкі, чароўным оазісам сінеюць горка-салёныя вазёры і дыміцца адцвелы кавыль, а ў стэпах няспынны сібірскі вецер узнімае, кружыць вялізныя слупы пылу і калыша велічазны палын. Шэрая бескаляровая прырода. У пасёлку амаль ніводнага дрэўца. Чамусьці сумна і жудасна. Шэры пыл, а мо попел зруйнаваных мар і надзей. Ой, жураўка, жураўка, ой, жураўка, жураўка, гэй-о-гэй, чаго крычэ оранку? Ой, як же мне не крычаць. Штодня з нецярплівасцю чакала я беларускіх падручнікаў. Распачала заняткі, але іх усё няма. І так крыўдна, так балюча калечыць мне мову дзяцей і сваю, а гэтак цяжка было перамагчы варожасць да беларускіх заняткаў, памятаю, як скардзіліся бацькі. Не па-хрысціянску дзяцей вучыць будзеш. І колькі слоў патрабавалася, каб пераканаць упартых землякоў, што нехрысціянская беларуская мова нічым не розніцца ад гэтак званай менскай гаворкі, якою гавораць і яны самі, і дзеці іх. Як цяжка было даводзіць цёмным, непісьменным сялянам неабходнасць пераходу школы на родную мову. І як цешылася сэрца, калі маленькія доследы над моваю дзяцей падтрымлівалі мае довады. А зараз, калі скончана самая цяжкая падрыхтоўчая праца, я зноў ля разбітага карыта. У мінулую нядзелю пачула радасную вестку. Кніжкі прыйшлі! І словамі не выказаць усю расчараванасць, усю злосць, калі заместа патрэбных кніжак я атрымала 25 нікчэмных брашурак.
ламаючы пальцы, усю ноч пісала розныя заявы і лісты. Праходзіць другі тыдзень, кніжак няма. У адчаі губляю свядомасць. Што далей? Светларусыя, белыя, цёмныя галавёнкі навокал мяне. І звеняць серабрыстыя звонікі, кросны ткуць аснову вясне. Хтосьці хваліцца, раптам сціхае і над сшыткам галоўку схіліў, а ў стэпах зара дагарае, захад у шыбах агні запаліў. Зноў так шпарка калоціцца сэрца, зноў так хочацца ўсіх прыласкаць. Я гляжу і дзіўлюся, не верыцца, светлых хмар зацвілася нажаць. Шэрая пласцяначка, нізкія вакенцы, з коміну віецца дымок. Гэта школа. І адразу. Зіна Александровна, дайте шиток. А мне оловок. Мне перо. Промокатку. А мне книжку змяніце. А у мяне новая хустка. З ветлівай усмешкай скідаю калматую шапку, вешаю паліто. А навокал дзятва шчыльным пярсцёнкам квяцістай сцяной атулілі. А мы чулі вы уцякаць збіраецеся? А мы не пустим. Дзверы зачым. Буквар прочитаем, задачки рашим. Ціха, малыя, ціха, аглушыце. Імкнуся я абараніцца ад іх, а ў грудзях сонечныя праменні разліліся, і на хвіліну робіцца лёгка, радасна. Мы пішам у сваю родную Беларусь ад вучанікоў Мядзякоўскай школы. Мы ніколі не чулі пра Беларусь. І калі сказалі, што прышлюць беларускую вучительніцу, мы згаварыліся узбунтавацца, каб не вучыцца па-беларуску. А старыя казалі, што гэта не па-хрысціянску. І трэнаў рускую вучительніцу. Потым мы прыйшлі ў школу, новая вучительніца стрыгла Саньку, і вельмі нам понравілася, і стыдна было сварыцца. Яна нам расказала пра Менск, што гэта за Беларусь. Мы ўбачылі, што гэтак па-беларуску шмат гавораць у нашай вёсцы. 17 верасня мы пачалі вучыцца на сваёй беларускай мове. І крыху навучыліся пісаць і добра чытаць. Паслаем мы паклон сваёй Беларусі і ўсім вучанікам і просім у вас адказу. Пісаў вучань Потап Русіновічаў. Высокого ты все бачиш далеко. Ой, ті ж бил теяро на моей стороне. Ой, ті бачив ту дівчину, що й думає про мяне. Дадому не дайшла, змерзла, зледзянела ўся. Мімаволі згадзілася пагрэцца ў караля Івана, а там заручыны, мяне правялі да стала. Вось дзякуем, што зайшла, не цураешся? Голубочка, землячечка, сиротинка наша. Наша менская вучителька. Александровна, слухай, табе нашу родную менскую пяем. У глухім куточку Сібіры звеняць сумлівыя наскія песні. Завеліся словы ў сінія туманы, даўнасцю сталеццяў даль звенець, звенець. Завеліся словы ў сінія туманы, ранне аксамітная прашаптала: «Хочу жыць». Сонца залацістае маладой вясны шалясценнем ветрыку дадало: «Любіць». Завеліся словы ў сінія туманы, даўнасцю сталеццяў даль звенець, звенець.
Пішу вам сухія факты аб жыцці Зіны Бандарынай у перыяд ад лета 1957 да лютага 1959. У той час у Мінск прыехаў Хрушчоў, і яна, кажуць, пехатой пайшла ў Мінск, каб падаць яму ў тэатры нейкі ліст, дзе хацела высветліць нейкую несправядлівасць. За гэта ў Каралішчавічах ёй адмовілі ў пакоі і нібы адмянілі персанальную пенсію. Тады яна ўжо зусім слабенькая пераехала ў Мінск па суседству з бацькамі, якія ёй апекаваліся. Шум лясны калыша цішу і шапоча. Спі, спі, спі. Абудзіўшыся па крышку, я ваду са шклянкі п'ю. Не праходзіць смага, паліць сэрца болем і агнём. Ой, чаму ж так робіш мала, што ў нядолі мы жывём? Знаеш праўду? Верыш у праўду? Што ж, стамілася? Маўчыш? Ці баішся за паразу кару атрымаць? Дрыжыш? Сілы страчаны. За чаем я шапчу ў адказ. Праўда, кажуць, у кіёску, толькі ёсць у нас. Не шукайце ж сваёй праўды ў наш час, не будзіце плачам, крыкам наш парнас. Кожны дбайны толькі дбае аб сабе. Ён славуты і багаты, што яму да чужых бед напляваць? Бо замест ран з вайны начаплялі, нацягалі ардыны. Ад бяссонніц злых і горкіх галава баліць. Ой, ці гэтак, ці не гэтак, мне не жыць. Цэлы год чакаю смерці з дня ў дзень. І яна мяне чакае на мяжы. Ды насустрач толькі не ідзе, пэўна ведае. Не дзенуся нідзе. Ой, ляці, гудзі, мяцеліца, сустракай сяброўку леса снежаны, паднімаю, ідзі, туга безмежная, па лясных дарогах да шашы, каб хаця бы дзень яшчэ пажыць. Людзі простыя, браты мае і сёстры, з вамі крыўдай падзялюся гострай, не пусцілі к суддзям, не схацелі знацца з праўдаю душы маёй збалелай, і здранцела з болю маё цела. Я ж прасіла, слухала, маліла, чаму жыць мне страшна і няміла. Адвярнуліся чынушы спінай грузнай, і без гэтага хапае з іх нагрузак чалавек ці зерне, ці пылінка, розніцы няма для іх вялікай. Все скакаць павінны пад сурдзінку, а граць жа дазваляецца адзінкам. Вярнуўшыся, яна гэтак аслабела, што на яе напала нешта накшталт летаргіі. Аб гэтым нам паведаміў яе гаспадар, і я на хуткай дапамозе забрала яе ў радашкаўскую бальніцу. Там яе неяк падтрымалі, яна крыху акрэпла, але мела да мяне жаль, што я не дала ёй спакойна, без боляў памерці ў сне. Яшчэ восенню мы хадзілі з ёй у лес па зялёнкі. Я ёй прапанавала пераехаць да сябе, але яна адмовілася, як я пасля даведалася за яе лістоў, не хочучы мне быць абузай. У хуткім часе яна паехала ў Каралішчавічы, а адтуль у 3-ю мінскую клініку. У клініцы яна праляжала 2,5 месяцы, але аперировать яе адмовіліся, гаворачы, што ўсё добра, што аперацыя не патрэбная. А гэта яшчэ больш яе пераканала ў сваім безнадзейным стане. Сцяблінка танюткая просіць дажджа. Узлітуйся неба, напіцца нам дай, падточвае сілы мае сухавей. Сіротамі мушу пакінуць дзяцей. Усю вёсну чакала яна. Прыносілі ластаўкі ў клювах суніцы. Жывіцу прыслала з узлеску сасна. Зачахла сцяблінка. Не можа напіцца.
Мне, прызнаюся, млосна ўжо ад гэтай камедыі з маім лячэннем. Бо адляжала тут 2 месяцы і 10 дзён, а перамен ніякіх. Пра аперацыю ўжо ніхто і не заікаўся. З другога боку і наракаць грэх, жыла гэты час у цяпле, на ўсім гатовым, кармілася дадаткова глюкозы і іншымі лекамі. Чаго ж яшчэ трэба? Друкавацца. Дзе там? Браты папяры актывізаваліся, рэдакцыі перапоўнены вершамі. Будуць друкавацца найлепшыя з найлепшых па меркаванні рэдактару. Вяртацца да жыцця мне страшнавата. Вельмі ўжо я да яго не прыстасаваная. Сболелая душой и телом, хочу подняться я с постели, бродягой стать. Лясы мои, ялины, сосны и бярозки, обшару снежных глыбиня, молиться вам готова я на ростынь. И не устрымаю роспачы сваёй, калі подумаю, что больш нам не сустрэцца, что в больнице судзіў мне лёс памерці. Навошта так? Чаму я не магу чакаць вясны астатняй у лесе? У белым снезе гордую дугу, зялёнай дымкай ахінае месяц. Бывай, мой чараўнік, зімовы лес стары, я ў сэрцы панесу твой вобраз дарагі і спевы ранній сінічак у акне, сяброўскі брэх сабак, авёрку на галіне. У маіх пакутах светлы адпачынак, сасновы шум у бяссонніцы начэй. Што лёс судзіў, хай збудзецца хутчэй. У мяне змен няма. Многа сяджу над вершамі, хачу здаць зборнік, а там Бог бацька. І вершы мае раскудлачаныя, пэўна, як і мая буйная галовушка. Колькі не стараюся адшліфаваць і прыгладзіць, не ўдаецца. Надта перашкаджае ў рабоце рука. Нідзе не паказваюся. Праляжала тыя дні. Калі да ад'езду твайго не пабачымся, то жадаю табе ў гасцях самага лепшага, самага светлага, такога, як ты сама. Мне яна прызналася, што калі яна пайшла ў акопы, дзе калісьці жыў Купала, і села там на нейкім камені, то зусім аслабела, і ў яе была шчырая мара там жа ціха памерці. Вільнуўшы хвастом, яшчарка ўжо некалькі разоў спрытна ўцякала ад мяне пад камень, нагрэты сонцам. Макаўка гэтага каменя свяцілася мільярдамі самацветаў. Кожны з іх быў велічынёй з галоўку ад шпількі, і ўсе яны пераліваліся, адбівалі ў сабе сонечныя промні. Нярэдка я спрабавала адкалупнуць пазногцем хоць адзін самацветік, але ўсе намаганні былі марнымі. Камень рабіўся раптам шэрым і бляклым, як змытая пемза, якой мама адцірала нам рукі. Пасля многіх няўдач яшчарка нарэшце прашмыгнула каля самай маёй рукі, і я паспела ўхапіць яе вузкі коўскі хвост. Моцна заціскаю яго ў кулак, зажмурваю вочы так смялей. Трапілася. Рвіся, не выпушчу. Прынясу дадому, пасаджу ў скляны слоік і зальем мы цябе чыстым спіртам. Расплюшчыла вочы, каб палюбавацца сваёй паланянкай. У кулаку тырчыць адзін хвост. А яшчарка дзе? Яе няма, яна знікла. Разгублена глядзела я на камень, расціснула кулак. Хвост яшчаркі ўпаў і застаўся ляжаць нерухома. Думка пра тое, што я яе скалечыла і прымушу памерці, нечакана ўразіла мяне і прывяла ў адчай. Знямеўшы, я доўга глядзела на хвост. Хоць бы варухнуўся, папоўз услед за яшчаркай. І пальцам не крану, паўзі. Не слухаецца.
Можа, яна сама па яго вернецца? І можа, ён адразу прырасце на сваё месца? Я схавалася за суседнім кустом, чакала. Да хваста на камень узбіраліся мурашы, падпаўзаў сіня-чорны жук-наявік, а яшчарка ўсё не паказвалася. Дадому я пайшла позна ўвечары, і ў гэтую ноч у мяне зноў узнялася гарачка. Я скідывала сябе коўдру, трызніла, і ўсё парывалася бегчы да свайго каменя.